Пачынаем рыхтавацца да новай актыўнай фазы пратэсту. Супольна заявілі дэмакратычныя сілы Беларусі, якіх прапаганда сістэматычна вінавацяць у раз'яднанасці. Офіс Святланы Ціханаўскай, Каардынацыйная рада, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, штаб Цапкала, Байпол і шэраг іншых ініцыятываў адзінае ў разуменні, што рэжым пераўтварыў Беларусь у чорную пляму на мапе свету. Мы благодарим мировое сообщество за солидарность и призываем к еще более активным, всеобъемлющим и эффективным действиям. Снизить уровень дипломатического взаимодействия, расширить сферу применения персональных и экономических санкций против пособников режима, в том числе ввести точечные ограничительные меры в отношении всей структуры управления делами и резервного фонда президента. Разорвать все возможные экономические связи с режимом и государственными компаниями до победы демократии в стране. Провести правовую оценку действий режима, которые следует охарактеризовать как акты государственного терроризма. С учетом отказа Лукашенко от диалога с гражданским обществом, созвать международную конференцию высокого уровня для разрешения внутриполитического кризиса в Беларуси. Лукашенко, сам того не понимая, загнал себя в ловушку. И мы, народ Беларуси, не можем упустить этот момент. Сейчас мы едины как никогда. Все демократические силы и гражданские инициативы, диаспора, все белорусы, которые хотят жить в свободной и демократической стране. Мы должны сделать все возможное, чтобы освободить политических заключенных, прекратить насилие и провести честные выборы. Мы должны быть готовы действовать. Окно возможностей открыто. Ждать больше нечего. Террор нужно остановить раз и навсегда. Тэрор трэба спыніць раз і назаўсёды. Што азначаюць гэтыя заявы на практыцы? Абмяркуем з асобай, якая прысутнічала на гэтай экстрэнай нарадзе. З намі на сувязі Франак Вечоркам, дарадца Святланы Ціханаўскай ў міжнародных справах. Прывітанне, Франак. Добрый вечер. Мы вярнуліся і мы ад нядзелі ў зусім іншую рэальнасць. Як цяпер нам дзейнічаць і жыць, перамагаць, што рабіць далей, каб не дазволіць дыктатару рабіць такія акты міжнароднага тэрору? Перш-наперш трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Гэты рэжым тэрарыстычны, гэты рэжым акупацыйны. Ён не мае ні легітымнасці ўнутранай, ён не мае легітымнасці знешняй. З захопам самалёта, захопам рамана ён паказаў, што ён плюе на міжнародныя нормы, стандарты, законы. Ён плюе на Канстытуцыю Беларусі. Рамана Пратасевіча, Соф'ю, усіх іншых палітвязняў трэба разглядаць як закладнікаў, а закладнікаў трэба вызваляць. Таму, пачынаючы ад панядзелка, мы пачалі новую стратэгію, мы пачалі па-новаму працаваць з нашымі партнёрамі. Святлана Ціханаўская сазванілася з прадстаўнікамі Макрона, з міністрам замежных справаў, з Жозепам Борэлем, з дарадцам Байдена, і мы ўвесь час абмяркоўваем, як дзейнічаць далей. Гэтым разам Лукашэнку з рук ягонае злачынства не сыдзе. Нашая задача цяпер таксама паказаць Еўропе, даць зразумець, што тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, эскаляцыя рэпрэсіяў, гэта таксама вынік беспакаранасці і вынік адсутнасці моцных, смелых дзеянняў з боку захаду. Але я думаю, што пасля нядзелі ілюзія ў захада быць больш не павінна. Вось акурат хацела запытаць, ці Еўропа зрабіла нейкія высновы з таго, што здарылася ў нядзелю? Ну, мы бачым ужо па тым, што, в прынцыпе, неба сёння над Беларусю вольнае ад самалётаў. Гэта ўжо як бы першы знак, досыць кантраверсійны, бо па-рознаму да яго можна ставіцца, але гэта першы відавочны знак. Вось які высновы зрабіла Еўропа, тыя партнёры, з якімі вы размаўляеце? Мы не заклікалі да спынення палётаў над Беларусю ці забароны палётаў Белавіі, але мы разумеем, чаму Еўропа гэта зрабіла, таму што закранутыя інтарэсы і бяспека еўрапейскіх грамадзянаў. І Лукашенка ж не папрасіў прабачэння, ён не прыняў ніякіх захадаў. Я ўжо маўчу пра вызваленне палітвязняў. І таму Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўразвяз, Канада, Великабрытанія вельмі хутка і жорстка зрэагавалі. Пасля гэтага ніхто з іх не пацісне руку Лукашэнку. Вы ўжо бачылі, што Барэль
абвясціў пра пачатак падрыхтоўкі 4-го пакета санкцыяў. У размове з Ціхановскай сказаў, што ў ліпені яны плануюць 5-й пакет санкцыяў, куды павінны ўжо трапіць і пракуроры, і следчыя, якія займаюцца справай Тутбая, і тыя суддзі, якія давалі прысуды учора і пазаўчора Паўлу Северынца, іншым актывістам. Еўропа таксама рыхтуе пакет сектаральных эканамічных санкцыяў. Тое, што яна раней ніколі не рабіла ў дачыненні да Беларусі, для чаго трэба згода ўсіх краінаў сяброў Еўразвязу. Упершыню ў гісторыі Еўропа так жорстка ўспрымае рэжым. Упершыню ў гісторыі яны адкрыта называюць рэжым тэрарыстычным. Я думаю, што гэта мусіла адбыцца раней. Калі б гэта адбылося раней, магчыма, Лукашенка б не датрываў да 2021 года. Сёння агенцыя Bloomberg падала тое, што санкцыі могуць закрануць адно з ключавых прадпрыемстваў, якое фінансуе рэжым Лукашэнкі, гэта Беларускалій. Вось пра сектаральныя санкцыі, якія яшчэ прадпрыемствы, якія сектары яны могуць закрануць. Мы заклікаем да разумных санкцыяў. Наша задача ізаляваць рэжым, а не народ. Наша задача дапамагчы народу. Усё тое, што губляе рэжым, павінна ісці беларускай грамадзянскай супольнасці, грамадзянскім ініцыятывам, актывістам, рэпрэсаваным, журналістам, блогерам, тым, хто мае патрэбу і працягвае сваю працу і сваё змаганне ў Беларусі. Ізалюйце рэжым, пазбаўляйце фінансавання кашалькі Лукашэнкі, пазбаўляйце фінансавання тыя банкі, якія ўтрымліваюць гэтую сістэму на плаву. Але не забудзьцеся пра дапамогу беларусам, якія пакутуюць ад рук гэтага рэжыма. А рэжым, як мафія, як бандыты, раскулачвае беларускі народ штрафамі, паборамі. Яны літаральна выцягваюць па кроках у кожнага. Яны забіраюць грошы ў пенсіянераў, штрафуючы іх там $100, $200 і іншымі штрафамі. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб тыя людзі, якія зараз знаходзяцца побач з рэжымам, яны ўзважылі свае далейшыя крокі. Каб кожны сілавік, начальнік аддзела, начальнік звязу ОМОНа перад тым, як выконваць злачынны загад тэрарыстычнага рэжыму, падумаў двойчы. У гэтую пятніцу Святлана Ціхановская накіроўваецца ў Нідерланды, дзе будзе сустракацца з прэм'ерам Нідерляндаў, а таксама, спадзяемся, прадстаўнікамі міжнародных следчых інстытуцыяў. І мы спадзяемся, што міжнароднае расследаванне, якое мусіць прывесці да Гаагскага трыбунала, пачнецца раней, чым праз 10 гадоў. Франк, я все ж таки хотела дапытаць, якія сектаральныя санкцыі прасоўваеце і якія могуць быць найбольш балючыя для рэжыма Лукашэнкі? Еўразвязаўскія спецыялісты вывучаюць, якія санкцыі найбольш удараць па Лукашэнку і па ягоных памагатых. Яны ацэньваюць, ішла размова пра нафтаперапрацоўчы комплекс, пра экспарт нафтапрадуктаў, пра Беларусь-Калій і экспарт калійных угнаенняў. Ішла гаворка пра беларускі металургічны завод. Ішла гаворка пра дзве інстытуцыі, якія павінны быць фінансава адрэзаныя. Гэта рэзервны фонд і гэта ўпраўленне справамі прэзідэнта. У еўрапейскіх санкцыях ужо ёсць ўпраўленне справамі прэзідэнта, але яны нейкім чынам навучыліся гэтыя санкцыі абыходзіць. Таму гэта задача зараз для міжнароднай супольнасці зрабіць так, каб у Лукашэнкі, у алігархаў, у памагатых рэжыму не было шансаў абысці санкцыі. То бок гэта рэальна, гэтыя санкцыі могуць быць сектаральныя ўжо ў 5-м пакеце ў ліпені, так? Яны не будуць прымацца хутчэй за ўсё пакетамі, таму што гэта іншы рэжым санкцыяў. Тыя санкцыі, якія прымаюцца пакетамі цяпер, яны па старым традыцыйным, глябальны рэжым санкцыяў развязу. Гэта доўга тлумачыць. Сектаральныя санкцыі павінны прымацца асобна, для іх павінна быць распрацаваная адмысловая заканадаўчая працэдуральная база, якая дазволіць іх прымяняць. Таму што гаворка ідзе пра забарону гандлю з цэлымі групамі кампаніяў, а не нейкімі асобамі і неасобнымі прадпрыемствамі. Таму, я думаю, бліжэйшы час мы даведаемся, якім чынам гэта будзе працаваць, і мы даведаемся, як далёка еўрапейцы гатовыя пайсці. Але спыніць санкцыі можа, як бы гэта дзіўна не гучала, рэжым, пры ўмове, што яны вызваляюць неадкладна ўсіх палітычных вязняў, рэабілітуюць іх, спыняюць гвалт і пачынаюць дыялог пра новыя выбары. Франак, а ці ёсць нейкая пазітыўная павестка для беларусаў? Ну, скажам, змяншэнне коштаў візаў альбо бескаштоўныя візы ў еўразвяз. Ці ідзе гаворка пра гэта таксама? Зараз паўстала праблема, што калі забаранілі палёты над Беларусю, многія беларусы, якім трэба уцякаць, трэба выбірацца з краіны, яны не могуць гэта зрабіць.
Многія беларусы, якія пад пагрозай пераследу, аказаліся адрэзанымі таксама ад іншых дзяржаваў. Таму мы размаўляем пра тое, каб адкрыць гуманітарныя калідоры з Польшчай, Літвой, Латвіяй і з Украінай, каб усе тыя, хто страцілі магчымасць выехаць, маглі гэта зрабіць. Што тычыцца дапамогі больш доўгатэрміновай, ідзе размова пра змяншэнне кошту візаў, ішла размова пра адмену візаў, але гэта ўсё можа патрываць. Гэта не робіцца за 3-6 месяцаў. І ідзе гаворка пра прыняцце агульнага плану дапамогі Беларусі, макрадапамогі. Гэта тое, што атрымае Беларусь у выпадку сыходу Лукашэнкі і правядзення новых выбараў. Ну мы гэта разумеем, але трэба дажыць да гэтага перыяда, так? Менавіта, трэба дажыць, але трэба паказаць гэтую перспектыву. Таму што людзі хочуць бачыць, за што яны змагаюцца. Людзі хочуць бачыць сэнс рызыкі, якую яны бяруць на сябе, пратэстуючы, выходзячы на вуліцу кожны дзень. Таму Еўропа павінна думаць не толькі пра тое, як тут пакараць Лукашэнку, а павінна думаць, якую пазітыўную павестку яна можа прапанаваць Беларусі. І таму яна павінна працаваць з офісам Ціханаўскай, з дэмакратычнымі сіламі, каб сфармуляваць правільна вось гэтую візію. Франек, пэўны час таму штаб Ціханаўскай досыць шакаваў беларусаў, кажучы пра тое, што вы гатовы сесці за стол перамоваў з Лукашэнкам. Вось пасля таго, што здарылася ў нядзелю, вы ўсцяж хочаце сесці за ім за стол перамоваў? Перш-наперш мы хочам спыніць гвалт, вызваліць палітычных вязняў. Мы хочам пакараць усіх вінаватых за злачынствы супраць беларускага народу. Калі гэта будзе выканана, тады мы будзем гаварыць пра дыялог і вырашэнне крызісу і правядзення новых выбараў. Перамовы могуць быць толькі пра адну тэму. Гэта выхад з крызісу і правядзення новых выбараў. Так ці інакш, цяперашняя вертыкаль, цяперашнія чыноўнікі, і іх там тысячы, іх там десяткі тысячаў. І нам трэба будзе з імі дамаўляцца пра працэдуру правядзення новых выбараў, пра тое, хто будзе кіраваць краінай у транзітны перыяд. Усё роўна трэба будзе размаўляць. Але перад тым, як мы селі за стол перамоваў, усе вінаватыя павінны панесці адказнасць, усе невінаватыя павінны быць вызваленыя з турмаў, а ўсе тыя, хто вымушана не знаходзяцца ў Беларусі, павінны мець магчымасць бяспечна вярнуцца дадому. Ну вось вы запрапанавалі супрацу прадстаўніком улады, у тым ліку паўдзельнічаць у міжнароднай канферэнцыі аб новых выбарах, якая адбудзецца вось літаральна праз некалькі дзён, 1-2 чэрвеня. Ці ўжо адгукнуліся да вас гэтыя прадстаўнікі ўладаў? Ёсць нейкі адказ? Не адгукнуліся. Я не здзіўлюся, калі не адгукнуцца. Яны зараз у такім стане самаабароны, у стане выжывання. Яны сядзяць у бункеры, адстрэльваюцца, узброеныя да зубоў калашнікавымі. Зараз ім, вядома, не да канферэнцыі, не да правядзення новых выбараў. Ім бы дзень прастаяць і ноч прытрымацца. Але мы працягваем руку і кажам, мы гатовыя размаўляць з вамі пра новыя выбары. Гэта адзіны выхад з крызісу. Лукашенко павінен сысці. Людзі павінны мець магчымасць выбраць дэмакратычную ўладу. Эскаляваць гвалт нельга. Закручваць гайкі бясконца немагчыма. Лукашенко сыдзі, Лукашенко правядзі новыя выбары, альбо дай магчымасць правесці гэтыя выбары нам. Франек, 28-га мае адбыцца сустрэча Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Гэта трэцяя сустрэча ўжо цягам гэтага году. Тым часам мы заўважылі, што напярэдадні гэтай сустрэчы адбыўся такі рэзкі паварот у рыторыцы пракрэмлёўскіх прапагандыстаў. Вось, напрыклад, нават сама Маргарыта Сіманян пачала не надта прыхільна выказвацца пра Александра Лукашэнка, і гэта як бы не адзіны прыклад, які я б хотела зараз показать нашим глядачам, а потом, как мы далее обмерковали. Друзья, использовать чистосердечное признание, полученное в СИЗО в качестве доказательства или аргумента, неприлично. Я не знаю, является ли Сапега редактором канала со сливами данных силовиков. Может и является, может и не является. Пусть доказывают, докажут, пусть наказывают. Но вот эти признательные видео никому не делают чести. Ну, яшчэ некаторыя прапагандысты і не толькі прапагандысты палітыкі, яны перасталі не толькі выказваць падтрымку Лукашэнку, а нават пачалі яго востра крытыкаваць. Гэтак публіцыст і паліттэхнолаг Антон Красоўскі назваў Лукашэнку непрадказуемым чалавекам, ад якога трэба ратаваць жыхароў краіны, а дэпутат Іванов назваў яго нават жывёлай. Товарищи дорогие, но мы понимаем, что нашими же деньгами и нашими же стратегиями мы унижаем и уничтожаем 9 миллионов русских людей, которых
буквально отдали этому Лукашенко в батраки. Это наши люди, чтобы там не говорили и не думали «Некста» или «Радио Свобода». Это 6 наших русских губерний в управлении у непредсказуемого, неуправляемого человека. Вам не жалко этих людей? У наших людей. Помните, как пел Борис Борисович? Пора вернуть эту землю себе. Уверен, большинство людей, родившихся и живущих в современной Белоруссии, встретит это решение с ликованием. Вы знаете, я этого лукашиста вообще не воспринимаю как человека, вот честное слово, потому что он столько раз поворачивался к нам одним местом, когда ему денег не давали, и обзывал там всяко разное, все. Сейчас его поведение, ну это, знаете, ну я говорю, это лукашист в моем понимании. Я не считаю его ни президентом, ни нормальным человеком. То есть человек, который так позорно провел выборы, посадил всех оппонентов, проиграл, как говорят, домохозяйки, и после этого устроил массовый террор, для меня как человек не существует. Это животное, которое загнанное в угол, обзывает всех крысами, а сам выползает из вертолета с автоматом без рожка. Все, кто служил в армии, ржали со смеху. Вояка нашелся хренов, а не воин. Ну, вось такія моцныя словы з боку прарасійскіх прапагандыстаў. Што азначае гэтая змена рыторыкі? Ці гэта азначае, што Крэмль змяняе сваю стратэгію адносна Александра Лукашэнкі? І ён ужо яму не патрэбны. Не памыляемся, это ніякая не змена рыторыкі. Трэба глядзець не па рыторыцы, не па словах, трэба глядзець па дзеяннях. Калі Крэмль сапраўды перастане падтрымліваць Лукашэнку, перастане з ім сустракацца, цалавацца, абдымацца, даваць яму крэдыты, тады мы будзем казаць пра змену рыторыкі. Пакуль што гэта заявы асобных дэпутатаў, адзін з жырноўскага чалавек, другі заўжды робіць заявы імпульсіўныя, непрадказальныя. Гэта не змена рыторыкі, гэта сапраўды спроба згуляць на полі вось такой гарачай дыскусіі вакол сітуацыі з самалётам. Тая ж самая Сіманян, яна яшчэ пару дзён таму назад асуджала Романа Пратасевіча і расказвала пра яго розныя байкі. Тым не менш, Расія з'яўляецца важным гульцом вось у справе Беларусі. Вся гэтая падтрымка Александра Лукашэнкі, калі б не падтрымка Расіі, то, напэўна, яго б ужо не было там, дзе ён ёсць зараз. Ці вашыя кантакты нейкім чынам інтэнсіфікаваліся з Крэмлём? Нашы кантакты замежныя, яны пастаянна на сувязі з расійскімі прадстаўнікамі, але мы непасрэднай сувязі з Масквой, з Крамлём не маем. Мы ведаем, што Байден будзе падымаць тэму Беларусі, будзе ставіць яе досыць жорстка падчас сустрэчы з Пуцінам. Зразумела, што Лукашенко становіцца надта дарагім для Пуціна, надта таксічным для ўсяго свету, і ў інтарэсах, магчыма, таго самага Пуціна Лукашенко памяняць. Іншая праблема, што памяняць на каго, памяняць на што, памяняць якім чынам. Якім коштам? Якім коштам. Гэта вось зараз разварочваюцца вельмі цікавыя падзеі. У бліжэйшыя тыдні могуць адбывацца вельмі істотныя, крытычна важныя для Беларусі рэчы. Нашая з вамі задача ў гэтыя складаныя тыдні адстойваць свой прынцып мірнага супраціву, настойваць на тым, што мы хочам вырашыць крызіс мірна праз выбары, настойваць на тым, што незалежнасць для нас абсалютная каштоўнасць, ніякай разменнай манетай мы не будзем, не хочам быць і ніколі не станем. І калі зойдзе пытанне пра незалежнасць, мы будзем за яе змагацца усімі спосабамі. Вельмі важна, каб не толькі амерыканцы ставілі пытанне Беларусі на парадку дня, але ставілі ўсе краіны. Мы будзем гаварыць з краінамі Вялікай Сямёркі, куды ўваходзіць таксама і Канада, і Японія. Будзем гаварыць таксама з АБСЕ. Мы будзем падымаць пытанне ў Радзе бяспекі ААН, каб Беларусь і беларусях пагроза сусветнай бяспецы. Вельмі важна цяпер пытанне тэрарыстычнага рэжыму ў Беларусі вырашаць на глобальным узроўні. Гэта той момант, калі далей працягвацца не можа. І Расія павінна зразумець, яна з цывілізаваным светам ці яна з Лукашэнкам, які страціў розум і сувязь з рэальнасцю. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Гэта быў Франак Вічорка, дарадца Святланы Ціханаўскай у міжнародных справах.